Чарада акцый, прымеркаваных да светлага і пяшчотнага свята, працягваецца і ў рэгіёне. Так, у самым цэнтры Гродна пад адкрытым небам арганізавалі выставу дзіцячых малюнкаў партрэтаў матуль. Моя мама, она добрая, хорошая, ласковая. Она все время мне помогает в каких-то ситуациях, в которых я не могу сама разобраться. Помогает мне делать уроки. С палотна углядзяць прыгожыя з усмешкамі шчаслівыя жанчыны. Тэматычная мастацкая галерэя пад адкрытым небам – вынік творчасці вучняў Гродзенскай гімназіі нумар 7. У сваю работу кожны юны мастак укладваў самыя цёплыя пачуцці. Апроч таго, жыхары і госці абласнога цэнтра таксама атрымалі магчымасць павіншаваць сваіх матуль і бясплатна адправіць ім яскравую паштоўку з цёплымі словамі. Прапановай з ахвотай скарысталіся людзі розных узростаў, што пацвердзіла той факт, што любоў да маці з гадамі толькі мацней и промножается. Роль мамы, ну, проявляется с годами. Она каждый год, ну, меняется. В детстве это когда совсем другое, ты, да, свою мать любишь, а потом уже, когда свои дети, все отдаешь им. Падчас святочнай акцыі, арганізаванай прафесійным саюзам Гродзенскай вобласці, былі таксама падведзены вынікі конкурсу фатаграфій «Матуліна праца». Пераможцам стала Вольга Кахновіч з Ліды, якая расказала і паказала гісторыю сваёй матулі – сельскага фельчара з 32-гадовым стажам прафесійнай дзейнасці.